Усім салют! Прывітанне ўсім! Як пачаўся для вас навучальны год? Паспелі атрымаць свае першыя дзесятачкі? І ці добра запомнілі, як імя вашага новага настаўніка? А хто ведае, што трэба зрабіць, каб быць самым лепшым вучнем у класе? Тут няма нічога складанага. Перш за ўсё, трэба быць вельмі уважлівым на уроках, а пасля старанна выконваць дамашнія заданні. І ўсё. Уважлівасць ды стараннасць – гэта галоўнае. А яшчэ трэба ўвесь час трэніраваць сваю памяць. А гэта яшчэ навошта? Каб не забыцца на ўсё, што раней вучылі. А як памяць трэніраваць? Існуе вельмі многа спосабаў. Біята, нагадай той, якім ты сама карыстаешся. Я вельмі люблю чытаць вершы. І чым больш вершаў вучыш на памяць, тым кожны раз яны лягчэй запамінаюцца. Праўда? Ніколі не ведала. Калі Біята сама правярала, значыць, правіла дзейнічае. Так. А яшчэ цікавейшы спосаб трэніраваць памяць – гэта спевы. Што? Кожную раніцу спяваць? Ці лепш гэта ў абед рабіць? Я спяваю кожную вольную хвілінку. І раніцай, і ў абед, і ўвечары. Я ведаю, што ад гэтага лёгкія трэніруюцца і голас. І памяць таксама. Калі што-небудзь ніяк не запамінаецца, вазьміце і праспявайце гэта. Калі ў мяне табліца множання не запамінаецца, мне яе трэба таксама праспяваць. Менавіта так. 2 у 2 4. 3 памножыць на 3 9. 9 у 9 81. Не ведаю, ці запомню я ўсё з першага разу, але настрой у мяне значна палепшыўся. А калі ў нас цудоўны настрой, любая справа лепш і хутчэй атрымаецца. А ўсе дзеці ведаюць, што цудоўна паляпшае настрой. Вядома, гэта мультфільм. Давайце яго хутчэй і паглядзім. Ага. Кася, што ў цябе за паперкі? А, гэтыя шпаргалкі. Я напісала іх на ўсялякі выпадак, каб на занятках ні на што не забыцца. Ты, Кася, шпаргалкі пішы, але на заняткі не насі. Мне шпаргалкі вельмі дапамагаюць. Я пішу, паўтараю і запамінаю. І праўда, гэта добрая трэніроўка. Але давайце дамовімся, што ўсё гэта пакінем тут і на заняткі не панясём. Дзяўчынкі, а хто прыдумаў шпаргалкі, ведаеце? Як хто? Школьнікі, толькі вельмі даўно. А вы што скажаце, сябры? Які ў вас меркаванні? Ой, гледачы падказваюць, што ёсць канкрэтнае імя аўтара першай шпаргалкі. Напэўна, гэта быў нейкі выдатнік. І гэтым выдатнікам быў кароль Карл Вялікі. Ён кіраваў у канцы 8 стагоддзя ў заходняй Еўропе. І навошта ён пісаў шпаргалкі? Гэты кароль не ўмеў ні пісаць, ні чытаць. Ух ты! Няўжо такое можа быць? Можа, яго дарадцы самі пісалі ўказы, а каралю заставалася толькі паставіць свой подпіс. І вось гэты подпіс быў напісаны на невялікай шпаргалцы. Кароль Карл ціхенька падглядаў і перамалёўваў свой жа подпіс. І ніхто не мог здагадацца, што кароль не ўмее пісаць. Менавіта так. Добра, што ніхто не заўважыў гэтую шпаргалку, але караля ж маглі і рассакрэціць. Таму лепш самім вучыцца і трэніраваць памяць, а ні на якія шпаргалкі не спадзявацца. Вось. А хто з вас ведае, як выглядалі школьныя дзённікі гадоў 300 таму? А як дзённікі могуць выглядаць? У іх адзнакі ды дамашнія заданні, яны ўсе аднолькавыя. А вось і не. Першымі дзённікамі былі звычайныя разлінаваныя сшыткі. Імі пачалі карыстацца даволі даўно, але спачатку запісвалі туды толькі дамашнія заданні. А куды ставілі адзнакі і запісвалі заўвагі? Для гэтага існаваў другі сшытак. Ой, колькі ўсяго трэба было насіць з сабой у школу і нічога не пераблытаць. Але потым прыдумалі злучыць гэтыя два сшыткі ў адзін. Не так даўно па мерках гісторыі. Усяго 230 гадоў таму у Англіі. І няўжо з той пары ставяць дзесяткі выдатнікам і двоечкі тым, хто не вельмі ведае прадмет, у адзін дзённік? А я добра ведаю, што ў розных краінах розныя адзнакі ставяць выдатнікам. Цікава, якія? У многіх краінах школьнікі атрымліваюць адзнакі па 10-бальнай сістэме.
А я ведаю, што ў нашых суседзяў украінцаў выдатнікі атрымліваюць 12 балаў. А у суседзяў з России лепшая адзнака 5. У Францыі школьнікі мараць атрымаць максімальныя 20 балаў. А ў Японіі 100. Толькі я чытаў, што там могуць паставіць адзнаку агульную для ўсяго класа за чвэрць. Японцам трэба вельмі старацца, каб не падвесці сваіх аднакласнікаў. Галоўнае не атрымаць 2. Яшчэ горш, калі двойка будзе па паводзінах. Нашы гледачы самыя выхаваныя дзеці і ніколі не атрымліваюць дрэнных адзнак па паводзінах. Таму што яны раўняюцца на нас з біятачкай. І на Лесіка таксама, ён жа вядомы выдатнік. Але камандзе гледачоў Добраранка я магу зараз жа паставіць найвышэйшыя 100 балаў. А давайте мы для ўсіх самых-самых лепшых дзяцей пакажам наш ранішні мультфільм. А, Б, В, Г, Д. Многія за лета забыліся алфавіт, але нічога, першы школьны месяц вы будзеце яго ўспамінаць, і ўсе школьныя правілы таксама. А хто з вас ведае, колькі літар у беларускім алфавіце? 32. А ў якім алфавіце больш за ўсё літар? Я адкажу. Існуе кхмерская мова, у якой 72 літары. А хто размаўляе на гэтай мове? Гэта родная мова насельнікаў Камбоджы, што знаходзіцца ў паўднёва-ўсходняй Азіі. Лесік, а можа ты ведаеш, у якой мове самы маленькі алфавіт? Ведаю. 11 літар у мове жыхароў Папуа-Новай Гвінеі. А колькі галосных і колькі зычных? 5 галосных і 6 зычных. Напэўна, такую мову лёгка вывучыць. Можна паспрабаваць. Сябры, а вы якія замежныя мовы ведаеце? І якія жадаеце вывучыць? А вось я пачую песні на французскай мове і ўжо жадаю вывучаць французскі. Пагляджу на якога-небудзь англійскага акцёра і ўжо пачынаю вучыць англійскі. Гэта цудоўна. Калі ведаеш больш моў, табе лягчэй знаходзіць новых сяброў і не будзе праблем падчас падарожжаў. Можна чытаць любімую кнігу на той мове, на якой напісаў яе аўтар. І разумець песні і глядзець фільмы. Гэта так цікава, калі ты разумееш жыхароў іншых краін без перакладчыка. Але не трэба засмучацца тым, хто яшчэ толькі пачынае вучыць мовы. Чаму? Ні адна мова хутка не вучыцца. Але ёсць тое, што заўсёды зразумеюць усюды. Нейкае чароўнае слова? Гэта не слова, а шчырая усмешка. І праўда, калі усміхаешся, табе абавязкова усміхнуцца ў адказ. І дапамогуць, калі гэта неабходна. А зараз давайте усміхнемся і паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Сябры, зараз час збірацца на заняткі. І паабяцайце, што сёння вы будзеце вельмі актыўна адказваць на уроках. І атрымаеце самыя вышэйшыя адзнакі. Толькі спачатку давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым Добраранку! Не праспіце!